Кастусь Качан, член Беларускага Союза мастакоў, прадставіў выставу пад назвай «Правінцыя» і прысвяціў яе году малой радзімы. Новы экспазіцыйны праект аб'яднаў больш за 80 палотнаў. Кастусь Качан – вядомы беларускі мастак-пейзажыст з Навагрудка, якога па праву называюць песняром беларускіх мястэчак. Сюжэты яго карцін прысвячаюцца, на першы погляд, даволі простым аб'ектам – рэкам, дрэвам, палям, невялікім вёсачкам і мястэчкам. Усяму таму, што дорага і блізка любому чалавеку. Назва такая «Правінцыя». А еще более, что это моя тема, как раз это моя тема. И с малой родимой я николи не порывал, я завсёды про её думаю, завсёды вот на своих полотнах я отображаю. Все, что для меня было новое, что я открывал для себя, ну, оно завсёды осталось в памяти, и завсёды я вспоминаю эти моменты с такой трепетом у души. Ну, а тое, што з трэпетам, яно заўсёды вельмі шчырае і просіцца на хвост. Вот гэта якраз і тое, чым я цяпер жыву, што ў мяне на палотнах жыве. Дададзім, што Навагрудак – радзіма жывапісца. Ціхая, утульная беларуская правінцыя, любоў да якой з цягам часу толькі прымнажаецца. Менавіта на гэтай улюбёнасці і грунтуецца працяг праекта, прымеркаваны да года малой радзімы. Як прагучала ад аўтара, паралельна выставе правінцыя, прэзентаванай у мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага, пачалася работа над новай. Як плануе Кастусь Качан, аўтарская выстава аб Навагрудку «Жыць невялікага мястэчка з вялікай гісторыяй, яго жыхарах на малой радзіме аўтара будзе прэзентавана да канца года.